Вітанкі, меня зовут Катерина, гэта канал Кот-Кот, і мы працягваем з вами записывать маленькую няўдалу. Гэта ўжо трэця серыя, мне падаецца, так? Няблага ідзем. Адразу, калі што па гуку, выбачайце, я ўсё яшчэ прабую іншыя налады з гукам. Мне не вельмі спадабалася, як атрымалася вось у новай серыі Цудадзея трэцяй таксама. Там, так, я неяк загучная была, а ў той час, як гульня заціхае. Спадзяюся, у гэты раз будзе трошкі лепей. Так, нейкі баланс усё ж таки знойдзецца. Вядома, я магу вярнуцца да старага спосабу запісу гульні і яе гуку, візуальнай і аўдыальнай часткі, але ён такі больш недарэчны нейкі, я бы сказала. А тут усё павінна працаваць прасцей, лягчэй, і вось мне бы хацелася, каб усё было добра. Просто з тэстамі не вельмі зручна, я рабіла тэсты, вядома, але ў залежнасці ад гульні яны неяк па-рознаму выглядаюць. Тыпу, я вось так записывала прыстанак зла, і прыстанак зла нармальна ўсё, а з Цудадзеем нешта не тое, не ведаю, карацей. Так, я нагадваю, што спадар голас нам сказаў, што мы павінны знайсці стрыечнага брата Бенджаміна, нашага ліса, і што гэты стрыечны брат гэта воўк. Ну і вось. Look, we found the wolf. Yes, and there's a note. It must say where the fox lives. We need to take it. I can reach it from here. See if you can get inside. Так, нам кажуць, што якраз такі тут ёсць цыдулка, у якой павінна быць напісана адрас Бенджаміна, дзе мы яго знойдзем. Але няўдала не можа залезці, таму спадар голас кажа, а ты зайдзі. Hello, are you Benjamin's cousin? You know, that fluffy fox with the mysterious big blue eyes? No? I don't know anyone called Johnny. Who's that? I'm talking about Benjamin. He's the sweet-looking fox that ended up stealing my happiness. I'm not that into him anymore. Maybe you should stop talking to him and find a way inside the cage, Miss Fortune. All right. Яна запыталася у ваўка, ці ведае ён Бенджаміна, такого пухнастенькага ліса з самымі чароўнымі блакітнымі вачыма. Але вось воўк ей нешта не адказаў. Так, ідзем. Так, что у нас тут написано? It says, Canis lupus, also known as the big bad wolf. His favorite snack is red-hooded little girls. That's silly. Remember the missing children? Mm-hmm. Maybe he's behind it all. You think he's eating the children? Who knows? You're right. We should call the cops on him. No, we don't want to get involved with the police. Okay. Спадар голас, у меня да вас шмат пытанняў. Зараз спадар голас сказаў, мы прачыталі у нататцы, што гэта ў нас вялікі злы воўк, і ён любіць есці маленькіх дзяўчынак у чырвоных каптурках. І, няўдала такая, а што калі за гэтымі знікненнямі дзяцей стаіць якраз такі воўк? І спадар голас гэта падтрымлівае, кажа, што а чаму не, і так далей. Разумееце, на што ён намякае. Вось, і калі няўдала прапануеш даваць у міліцыю, ён такой, не, мы самі справімся. Time to meet the wolf. Стой, пачакай. Не, я не кірую, калі што, гэта не я кірую. Only that you. I'm a nice person. Wolfie? Damn it. What scared him away? Why can't a little lady suspect the wolf? Oh, that was unexpected. Not to me. Animals usually run away from me. That's too bad. But hey, the note is right there. I'm gonna take it. Всё неяк вельмі хутка атрымалася. Я хацела сказаць, што я планую зрабіць, пасля таго, як мы пройдзем гульню, зрабіць маленечкую серыю, дзе будзе нарэзка іншых выбараў. То есть паглядзім, да чаго нашы іншыя выбары могуць прывесці. Каб нанова ўсю гульню ўжо не праходзіць, так?
І мы паглядзім, бо зноў жа, калі верыць ачыўкам, мы можам патрапіць з вами у хамячыную стрыпушню. Больш таго, мы там можам станчыць. І нават атрымаць узнагароду. А з вось гэтай працоўніцай зоопарку, да, якая нас хапіла, мы таксама можам атрымаць там ачыўку і так далей, так далей. Так што, вось, паглядзім, можа, сапраўды нейкі іншы быў вынік у гульні. Добра, бярэм гэтую цыдулку. Так. Адрес майго злого стрыечнага брата. Ліс, Скоттинген, Оппенфілдс. Оппенфілдс — место, дзе вось у нас адбываюцца падзеі. Benjamin's address. Good. Now we can get that stolen happiness back. Alright, sweet. It looks like the fastest way to the Fox is by boat from Phantasmagoria. Wait a minute. Are you telling me we are going to Phantasmagoria? It seems that way, yes. Sweet. I always wanted to go. Yes. Так, Фантасмагорыя — гэта ярмарка. Are you up for another round of questions while we walk? Sure. My question answering skills are all warm up. Great, great. And as usual, just be honest and you'll do fine. First question. Have you ever heard this question before? Зноў у нас з вами апытанка. Бачыце, зноў аб'явы то, што зніклі дзеці. І так, ён нас пытае, ці чулі мы гэтае пытанне раней? Не, не чулі. You mean this one? Yes, I have not heard that question before. All right. Second question. Have you ever lied to a friend? Так, ці вы калісьці хлусілі да сваім сябрам? На жаль. I do it all the time in school. Charlene still believes my daddy comes and picks me up after school. I just walk behind the trees and sneak home when she's not watching. That's so sad. If you say so. Now, for the last question. Have you ever seen someone die? I saw Granddad die. It was very calm. Not like in the movies. It was different. I told him to come haunt me as a ghost, but he hasn't done it yet. Thank you for your honesty again, Miss Fortune. You're welcome. We're getting really close to Phantasmagoria now. Yeah, I can hear. Exciting. Гэтыя нечаканыя катсцэны хоць бы папярэджвалі. Так вось, Фантасмагорыя, аб'яву з ёй мы бачылі трошкі раней. Да, гэта такая, ярмарка жахаў, якая тут у нас ёсць, і маленькая няўдала вельмі хацела туды патрапіць. І вось спадар Гола сказаў, што самы кароткі шлях, каб дабрацца да Бенджаміна, гэта на чоўніку з вось гэтай Фантасмагорыі. Так што давайце пойдзем пацікавімся, што ў нас тут. Wow, this looks like the creepiest place to ever exist. So scary. I wish I had a ticket to ride, though. Really? But hey, what's that falling just in front of you? Не. Дай. Don't play with my feelings. It can't be a ticket. Are you sure? It looks like a ticket to me. It can't be, but I'll check it out. Зараз усё паглядзім, я хачу. What? A ticket for real? Sweet and spooky. Thank you. Яна казала, што яна заўсёды марыла сюды патрапіць, але ў ёй няма... Спадар Голас, дай я зраблю сваю справу, а потым ты зробіш сваю справу. Окі-докі. Дык вось, што... І ён такі кажа, ой, які білецік, вось гэты, які толькі прыляцеў. І няўдала яму кажа, каб ён не гуляў з яе пачуццямі, бо яна сапраўды сюды хацела, але вось білецік сапраўдны, і яна можа патрапіць. Is that a skeleton? Creepy. Ей вельмі падабаецца, што гэта ўсё адначасова жахліва і вельмі такое цікавае і мілае. A ghost?
Damn, that's creepy. Miss Fortune, please mind your language. But I got scared. It's totally understandable. That's no excuse. Okay. І вона каже: «Вось холера, як жудасна!» А спадар голос їй каже, що «Слухай, глядzi за своєю мовою. Як ти розмовляєш?» Вона каже: «Ну так я злякалася». It says, welcome to Phantasmagoria. Oh, thank you. Тут написано «Вітаєм у Фантасмагорії». Так, ми тут можемо наші блискучки розпилити. Ай, глядите, і клоуни, і привід стали щасливими. Добренько. Ось так. A creepy clown? That's creepy. Карацей, у меня ёсць баязнь клоунаў. Гэта вельмі іранічна, таму што мой сосед працуе клоунам. Кватэры насупраць. Але як гэта адбылося? У меня, першапачаткова гэта не было такой фобіі. Мой бацька, ён вельмі любіў, і любіць усякія хорор-фільмы, такія навукова-фантастычныя фільмы, але ось гэта нейкі хорор-элемент там абавязкова павінен быць, і гэтыя фільмы не абавязкова павінны быць добрымі, калі што, то бок ён там катэгорыю А, Б, С і так далей па алфабетцы. І так, частка маіх начных кашмараў гэта вось дзякуючы майго бацькі. І як было, мы разам з ім паглядзелі «Яно», тое самае, дзе якраз такі нашого Пеннівайза грае Джим Керрі. Господи, почему Джим? Тим Керрі, или Каррі, ось, як будзе правильно перекласти його прозвище? Вибачайте, треба було поглядіти. Ну так ось, і на наступний день ми пішли у цирк. Здогадайтеся, хто оттуда намагався збігти. Так, меня нават у нейкі момент посадили на приступки, типу показать, что я у любой момент могу збегчы, что я ў бяспецы, калі што. Але, конечно, такое сабе было. Так, на баллоники поглядим. Не поглядим? Oh, balloons. I love balloons. Just so you know that I love balloons. Okay, Miss Fortune. Так, яна сказала, что яна любіць баллоники. А хто не? Hey, you, from the other side. Miss Fortune deserves to have a fun time. So try to make the right choices for her, all right? Гэта ты мне кажаш, што яна заслуговвае вяселля, таму мы павінны рабіць правільныя выбары? I just have one ticket, so I can just ride one ride. I'm gonna look around first. Правильно. Так як у нас всього один квіточок, ми можемо тільки на одно место потусить. Тобто давайте спочатку поглядим, що у нас є, який вибір. Once I saw a documentary on TV about hot dogs. And now I don't want to eat hot dogs. Так, такое часто буває. Sorry about that. I was just trying to pull your leg. If you do it one more time, I'll just shut my eyes tight and see nothing. Ти ж казав, що я повинна веселитися. This looks like Benjamin, but creepier and angrier. Ён виглядає як Бенджамін, але більш страшенний. Во! Зробимо його таким. Мы тут бегать не будем. Боже, меня гэтые долгоногі нервують. Так, мы можем на карусельку пойти покататься. Или почекаем. Что у нас есть яшчэ? О, арбузы. The mean children at school say that I have a pumpkin head. I didn't see the resemblance. The what? Nothing. Okay. Она каже, что неприемные дети в школе сказали, что яе голова подобная на гарбуз, і спадар голос каже, что ён бачу падабенства. Чому ён такі не милый? Так, что у смецця поглядим? А чому мы увогуле? The smell of freshly made candy is delightful. Ah, yes.
Too bad we can't afford any. Yeah, too bad. I'm like starving. Check this out. That is really something, Miss Fortune. Боже. Yeah, tell me about it. Їй подобається запах, ну, їжі, тому що вона вельми хоче кушати. І вона каже, зараз я тобі покажу. Так, ми можемо у дом жахав пасти. Може туди і потім. Каруселька? Так це для малих, а ми вже дорослі господаренька. Так, пошли у дом жахав. Oh, sweet. That haunted house must be terrifying. Is this the ride you want to spend your ticket on? Так, однозначно. Yes, All right then. Have a pleasant ride. Будемо лякатися. Раз ми прийшли у фантасмагорію, то, відомо, нам треба лякатися. То чого ми прийшли? О, мультик покажуть. Кіцуніки. О, я звонітую. oh, I don't feel so good. I'm feeling dizzy. You think you're going to puke? I don't want to, but the ride went too fast. It was fun. All right, good. Take a deep breath and you'll soon feel better. Так, Good, good. Now, let's go find that boat. The boat. Okay, I'm okay. ну, спадар голос зрабіў нешта добрае, ён ёй дапамог, каб не званітавала. Кіра! Kira? Ай-яй-яй. Ah, there's a bunch of games here. Can I play one? Oh, of course, you must play one before we leave on the boat. I just love it here, don't you? Who doesn't? А чому усі I want to голі, play a game now. чому усі голі виглядають так, що нам треба забити лісу? This one is free. I want to play it. Oh, please do play it. Play it as much as you want. Really? All right. Well, check this out. Now with real bullets. Що? Fancy. I think I broke the game. It looks like it. Oh. Біжим. Ну, може, у гэту можна погуляти нормальною. Check this out. I can get a reward ticket if I win. I'm gonna play this. Please, go ahead. I can't wait to see what it's about. Так. А як гулять? Are Стой. these tiny foxes like Benjamin? They're dangerous foxes. А Pretend чому they не all керуються? stole your Чим керувати? eternal happiness and whack them. А як керувати? Emma, О, head down. Boing. Too slow. а, Oops. Boing. Oops. Я виграла? Хе-хе! Yes, I won. Бачите, мене оцінка. О, 7. 7 моє, одна з любимих лічбочок. Да. Хочу ще. Я не разобралась, правда? Head down. Head down. Кайф. Так, я усі можу білетики собрать, так?
Тут ёсць нейкае абмежаванне па білетикам? No, Ой, oops. Sorry. I'm too Ой. slow going. Head down. Oops. Damn it. I didn't а, Well, you can try as many times as you want. Okay. давайте паглядзім, ёсць тут абмежаванне па білетикам. Ці можна ўсе білетики сабраць? Ці іх бясконцая колькасць? Oops. Oops. Sorry. Head down. Oh no, I Ой. missed. Going. Угу. Яшчэ ёсць? Давайте. Oh no, I missed. А, не той нажала? Oops. Oops. Хм. Давайте усі білети заберем. Ой, Going. шесть. Давайте 10 возьмем. Я не ведаю на что. Ой, у меня вверх и низ. Так, так, у меня просто... As many times as you want. Побач, гэтыя дзве кнопачкі. Ось, я жму цісну на одну, а атрымліваецца другая. Ну, яшчэ 3 білетика. Угу. Так, і апошні білетик. I'm awesome. А? Really impressive. I know, right? Вау, ми отримали ачивку. Ха-ха, 9 білетиків тут було. Цудоўна. Люблю атрымліваць ачивки. І што мы з гэтымі білетикамі можам зрабіць? Вау. Mr. Voice, can I get a balloon? Because my mommy never gave me one. So maybe you can give me one. Well, you know we can't afford any, but look, what's that? Floating balloon. Is it for me? Yes. Бери, бери, бери. Thank Давай. you. Давай, давай, давай. Бери балунік. А, That's my luck. Oh, Miss Fortune, I'm sorry about the balloon. Don't worry. Thank you anyway. це правда шкода, що балунік того гэта. О! Лялька. Нам треба тая лялечка. Just those sweet rewards. A golden chocolate coin, a cool tiny hat, and a doll. Oh, sweet. Let's see what I can get. А... Ура! One of those dolls again. I want it. Так, 5-я лялечка. Рэальнасць будзе зменена на тую, дзе дзіця пакутае больш на ўсяго? I like the sires. What did you choose? Или або наадварот, больш за ўсяго шчаслівая. Шкелетона. Ай, привіт, адразу. О, фортуна. Давайте. Нам Sweet. погадають? Fortune teller. Can I try this? Вядома.
Fortune Ramirez Arananda, and I want to know the future of me. Please, thank you. Once you see the beyond sees you, and you can be sure it will be coming for you. The beyond is coming for me? What's the beyond? Want to try again? Ага. Yes, again. What you see in the beyond is not what you see, but what you don't see. Oh, really? Talk about crazy. Want to try it again then? Угу. Okay, again. You are being lied to at this very moment. Trust me. Don't trust anything. Oh, really? Who is lying to me? Is Benjamin lying? Не-не-не-не, это спадар голос. What? Мы собрали усе. Oh no, too bad. Yes, poor little girl. Ён гэта зрабіў спецыяльна. Drunk. You know, like my mommy did once and crushed daddy's car. Like this little birdie crushed with its body, you know? Yes, I get it, Miss Fortune. It's still sad. It crushed. Ён спецыяльна гэта зрабіў. Нам гэтая лялька, прадказательніца, яна казала праўду. І каб яна нам гэта не сказала, ён ай-яй-яй-яй. То бок усе крумкамчы яму падуласныя. Ага. Ну тады ўсё зразумела. Так, а там на штосьці яшчэ ёсць? Ну давайте, што мы можам узяць? Можам медальку возьмем. О, у нас на медальку і капелюшек хопіць. That golden chocolate coin looks delicious. I'll take that. А, гэта шакаладны? Ну, добра. І засталося капелюшек. I know who will look amazing in this tiny cool hat. Для Бенджамі... Oh, there you go, Stony. You look like a rock star. Тут гульня слов. Ну, вось. Окей. О, багатая спадаренька. Ну, гэта мы. Та я вас, хлопцы, яшчэ хацеце бліскучак? Дарэчы, я учора знайшла нейкі бренд, ён веганскі, і зноў жа там гэтыя бліскучкі утылізуюцца ў экалагічны спосаб. Я вельмі люблю бліскучкі, паверце. Але я шмат якіх не купляю, не беру, таму што, так, яны вельмі шкодныя для прыроды, але гэта падаецца добрае. І вось я вытраціла шмат грошыкаў, нашмат больш, чым павінна была, але яны павінны прыехаць на наступным тыдні. Вось, калі вам будзе цікава, я магу выкласці здымкі ў Твіттер, як я выглядаю з бліскучкамі. Там зорачкі, сэрцікі, проста кропачкі. Не ведаю. Так. О! It says you need one golden coin to ride the boat. Huh, okay. Тут написано, что патрэбна одна золотая монетка, і мы нашай медалькай скарыстаемся. Гэта Харон. Ой-ой-ой-ой. Харон перавозіць душы у падземны свет. Яна памерла? Яна ўжо памерла? Ой-ой-ой, ты моё дзіця. Check this boat out. It's like a black swan. How cool is that? Really cool. Tell me about it. Anyway, this boat will take you where you need to go. You mean to Benjamin's house? Yes, and it's just one golden coin. I got this sweet chocolate coin reward. Is that good? I don't think that would... No, see, it's fine. Oh, look at that. Well, are you ready to leave? У нас нема билетиков и ничего, так что поехали. This is going to be so cool. I hope
hope we don't get attacked by pirates, though. Or the Kraken. What's a kraken? У сенсі Well, кракен. if you see it, you'll know. But tell me, I'm curious now. We don't have time for that, Misfortune. Just forget it. But now I'll think about it forever. Oh. Мені не подобається. Kraken, if you appear in front of me, I will see you. And if I see you, I will know it is you. See, Kraken, come up in front of me right now. Ugh, what's a freaking Kraken? Hey, this place is very quiet. Is one allowed to talk? Anyway, А где I was Сподаргос? thinking, is the Kraken available for petting? You know, like some pet doggies, some pet kitties. I want to pet the Kraken, if it's possible. Well, I heard you could lure it out with fish. With fish, you say? Well, I don't have any fish on me. I guess I won't be petting the Kraken. Was that the fish from the bridge? I think he is happy because I saved him. You remember I saved him from the bridge? Remember? Yes, I remember. Did you see the kiss he gave me? On my mouth? Because he was in love with me. Because I saved him. Somebody loves me. Hey, Mysterious, are you taking me now to the house of Benjamin? You know, that blue-eyed, soft, fluffy fox who happens to be a great artist and stole my happiness? You don't seem to want to talk about it. And why is that you collect coins? That's how you pay for your rent and food, right? Misfortune, just leave him alone. No, he wants to hear. Anyway, do you like to eat sushi? I know about sushi because I have a Japanese ghost friend. By the way, can you speak Japanese? I need some translations. Do you know what this means? Kiri wa doko desu ka? So you don't know, huh? You know, I have never been outside this late by myself. Do you go outside by yourself this late every day? Are you going to eat my chocolate coin? Because I'm a bit hungry. Stop talking. Why should I stop talking? Nobody else is talking. Hey, Mysterious, where are you going? Oh no, can he swim? Hello? That's what happens when little ladies ask too many questions. It makes people want to drown themselves. Stop it. I'm pretty sure he'll be fine. Look, we have arrived. Вось што бывае, калі маленькія спадарыні задаюць зашмат пытанняў. Хочацца прытапіцца. Ну, так, бывае такое згоднае. Але мне не вельмі падабаецца, што тут мрачная музыка. Дзіцячыя цацкі? Няўжо гэта каб прыманьваць дзяцей? Ці гэта ўсе цацкі, якія мелі з сабой дзеткі? Я зараз плакаць буду. Check that out. It's the toy graveyard, I'm telling you. Whatever you say, Misfortune. What time is it? It's getting really dark. Mr. Voice, are you there? Hello? There's something wrong here. Something very wrong. What's wrong, Mr. Voice? What do you mean? It's coming. Hide. Hide. I don't know what you're playing, but if you scare me, I'll close my eyes. Ён кажа, што штосьці няправільнае і ей трэба схавацца. Хіро зноў? А што неправільна? Ён сам нас сюды прывёў. Check this out, Stony. This is your family, see? From the woods.
say hello. And now, say bye-bye, baby Stony, because we're leaving. Oh, Ай-яй. oh, damn it. My little foot got stuck. It's the monster, Mr. Void. Can you see? Can you see it? А! Leave me alone. А! What are you running away from? Is it the fox? I'm pretty sure. Завались со своим лисом. It's the monster. I saw it again. You don't know what you're talking about. А, I не-не-не. do. I saw it. Беги, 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 мале. Бенджамін, раптуй нас. Make any sudden moves. Ай-ай. Ха-ха. Не буду... Ой, я нам допомог. Your paws. So soft. Don't touch her with your filthy paws, you beast. Stop it. You're scaring him away. Не-не-не. Don't leave, Benjamin. Побегали, побегали. Не слухаем сподара голоса, у нас тут... Please, Miss Fortune, stop and listen to me. There's something I need to tell you. If you keep running, you'll end up badly hurt, and I don't want that. Я тебе You're не too верю. important. But I want to find Benjamin. He was nice to me. Trust me, he's dangerous. Stop running, please. Так. Будем непокорливыми. Магчыма... What's this? Really? You don't remember me saying if you keep running, you'll end up hurt? Uh-huh. I know I could have been more specific, like, there's a bear trap up ahead. Stop or you will be hurt. But I felt like getting straight to the point. Okay, thank you. Who left a bear trap here anyway? I haven't seen any bears. Well, I don't want to point any fingers, but it was obviously the fox. Also, I don't like the fox. I have what you call foxophobia. Is that true? Yes, I swear. Now, let's focus on the eternal happiness again. Alright. Сподар голос, як завжди, каже, що гэтую пастку вядома поставив Бенджамін. Oh, this makes me think about Babsy, you know? Did I show you Babsy the teddy in the secret spot? He will be very sad to know about this, you know? These bear traps, because he's a teddy bear. He lives in a world of fantasy where there are no bear traps. And if he will go in the woods, he will see this and not know he's dying. Now I see Babsy being killed by a bear trap. That's how it is now. He's dead. Babsy died. What are you talking about? Сапраўды. About Babsy, don't you listen? Let's keep going now, Miss Fortune. Вось гэта яна, канешне, нафантазавала. Пастка посміхаецца. Так, заглянем, што яна нам зробіць. This one looks like the other one that didn't look like the other ones. You see? Yes, So you know. yes. Так, мы сюды ўставлялі, мы забіралі з падобнай штучкі вось каменьчык. It's stuck. Huh. А що написано? Мы в прошлый раз не The прочитали? illumination of Primate will dissolve the filth of the beyond. Oh, really? Interesting. Тут было по-сапраўднаму написано. Цікаво тоді, що було написано на першому каменчику. А ми можемо наш забрати руни каменчик знову? It's stuck. Huh. Все, ён захраз, значить, все. Тоді пішли далі. Цацка. 6-я цацка. І ачивка. Что?
The games you enjoy, you can have them all. Oh, nice. Угу. Усі лялечки ми можемо What are you собрати doing? Nothing. під час пошуків нашого безконцого щастя. Ці що мається на увазі? So, Miss Fortune, I have a couple of questions for you. Давай. Are you ready? Yeah, I'm ready. Wonderful. Now, just be honest and think about it before answering. First question. Do you believe in magic? Ну, хай буде так. Yes, I do. When mommy and daddy scream, I go to my secret hiding spot. And in my secret spot, they never drink juice and never scream at me. That's magical, don't you think? Oh, yes. Yes, it is, my sweet child. Moving on. Second question. Do you trust me? Відомо не вірю. Nah, you're just a voice in my head. Mommy talks to herself a lot too. She says it's her inner demons and that the juice keep them away. I'm sorry to hear that. Hi, are you my inner demon? Me? A demon? No. Nah, you can't be a demon. Not with that silly voice. Well, anyway. Now, for the third question. Are you afraid of dying? Де ні? No, I'm not afraid of death because all dead people I know never came back from being dead. So it must be pretty cool to be dead. Well, I guess you'll find out when you die. Мені сподобалося на... Looks like there's going to be a storm. Oh no, I hope it doesn't rain that much. I don't like my feet getting wet. I'm a little lady, you know. Hey, look at that. I think we're here. Benjamin, Stay cool, Miss Fortune. I'm cool. I'll keep an eye out here while you go inside and look for clues. I'm sure that Fox has hidden the eternal happiness here. Make sure the cabin is empty, and if you see Fox, run. Alright. Яна, до речі, сказала потешную рэч, што яна не баіцца смерці, таму што ўсе, хто памёр, яны, ну, не вяртаюцца. Так што у смерці, ну, быць памерлым вельмі круто. Так, магчыма, нам сказалі, што магчыма Бенджамін тут. Oh, Трэба б it шукаць. looks like Benjamin's good at cutting wood. He must be so muscular. Яна кажа, што раз ён столькі накалоў дроваў, то ён будзе вельмі маскулісты. Ну, пайшлі ў Be хатку. brave, Miss Fortune. Будь так, будзем храбрымі. Няўдала. Okay, I will look around. Maybe I can find my eternal happiness. If Benjamin has it, I ask him to share the prize with us, and everything will be fine. Так, яна кажа, што трэба пашукаць бясконцае шчасце, калі яна зносіць, яна ветліва папросіць Бенджаміна падзяліцца для ўсіх нас. Is this Benjamin's? He got some sweet style. I like it. Так, тэлевізор. Ah, a video player. Fancy. На мульцікі дадуць паглядзець? У лесе падпісана касета. Let's see. Benjamin's on TV. The monster. Ой-ой. I broke Benjamin's tape. Так, ну тады выходзіць Бенджамін сапраўды не на Maybe I баку. can fix it. Баку Happiness to the video player. наш пачвары. Ah, what a cozy couch. Is that Benjamin's diary? Не, мы пачытаем яго дзённічак. I'm just gonna have a little look inside. Так. О, яго завуць Бенджамін.
Юханалюс Ред Фокс. By Benjamin Juhanalius. Юханалюс. I knew his name was Benjamin. Не туди натиск поставила. Так. So Benjamin's not from Open Fields? I bet he has an accent. I love Vanilla Fox. Бенджамін, як і Неудала, так само і пише, і малює у своїм дзьонничку. І так. Наколькі я разумею, Бенджамін трошки неправильно піша, зразумела, ён ліс, гэта не яго родная мова. Калі што, ён піша, што яго адправілі на небяспечную місію, але місія павінна быць выканана. Ён якраз таки трэніраваўся для гэтага, ён нервуецца, але гэта нармалёва. І ён якраз таки займаўся гэтым усім, то бок ён назіраў. Ён якраз таки падаражваў з гэта вот Сенер Сіді, адкуль ён, і до Пандоры, вось да нас, дзе быў з'явіўся гэты туман. Ён спакаваў некаторыя рэчы ежу. Ён якраз таки арандаваў вось гэтую хацінку ў лесе. Ён кажа, што яго місія вельмі важная, што якраз таки ён сказаў, што босс сказаў мне, што ў гэтым горадзе вельмі шмат ахвяр, і ён павінен таксама быць храбрым. І ён кажа, што пасля доўгай подорожы у імгле ён якраз таки прыйшоў у горад, які называецца Open Fields. І ён кажа, што ў маленькіх гарадоў добрыя лясы, і ён якраз, хацінка таксама прыемная, тут ёсць... Бачыце, ён слово кухню неправильно напісала, закрэсліў, што тут ёсць тэлевізія, кухня, што ёсць якраз такі канапа, дзе можна паспаць, што ён гэтую хацінку упрыгожыў. Фішболс. І гэта ежа, ён кажа, што пахне вельмі пацешна, што многа грыбоў у лесе, што ён так. Ён намагаецца знайсці паразіта, але не знайшоў, да? Першы дзень прайшоў да Ямарова. Ён кажа, што якраз таки шмат ахвяры знікла праз гульню паразіта, і ён не змог ім дапамагчы, што яму сумна праз гэта, што ён паслаў паведамленне свайму босу, і што частка з гэтых ахвяр так і да іх туды не прыйшла. Ён бачыў гэтага паразіта, і гэты паразіт налякаў Бенджаміна. О, я забыла, што там можна пачытаць. Ось. Што ён больше не есть розныя грыбы, таму што баліць у яго страўнічак, і ён пукае. Так, не есці гэтыя грыбы яшчэ раз. Who are the victims? What game? Benji's afraid of the parasite? Так, ён ўсё ж кажа, што грыбы вельмі небяспечныя. Так, да, недобра ад сябе іх ад іх пачупае. Ён астаўся дома. Вось, дрэвы накалоў, усё такое. І зрабіў сабе з карэнчыкаў суп. Ён якраз такі робіць лялькі і малюнкі для ахвяр. Ось, тое, што мы з вами бачылі, тое, што мы з вами вось збіраем. Для ахвяры. Яна іх бачыць. Так, паразіт быў... Ён... Як гэтае слово вылецела з галавы? Ён яго пазнаў. Гэта Морга, кот і так далей. Ён любіць гуляць. І у Бенджаміна цяпер ёсць алгарытм, як сябе паводзіць. Так, трэба адпачнуць, пакуль страўнічак не адчуўся добра. Poor Benji. Так, страўнік уже не баліць, толькі пукаецца, і якраз таки адправіўся дапамагчы ахвярам у горадзе. Марго ведае, што ён тут. Марго робіць адно і той же трук, але ён зрабіў памылку. Ага, адна ахвяра можа чуць яго голас у сваёй галаве. Кот ахвяры Няўдала. Это добрый кот.
Так. Марго не можа ёй завалодаць, сказаў босс, і што яна павінна быць уратаваная. І вось ён якраз такі будзе алгарытму свайго. Я бачу, як Марго прыняў сваю форму. Гэта лякае. І вось гэта той самы Марго. Missing Мы... boys? It's a monster. Так, няўдала. Складзі 2 плюс 2. Так. Босс сказаў, надыслаў мне паведамленне, каб я сачыў за домам ахвяры. Я спаў вонкава. Схаваўся ў смецці. Мне атрымалася знайсці паразіта. Ён не прыйшоў сёння. Вялікія праблемы. Міс няўдала бачыла мяне. Дзівана. Чаму яна бачыць мяне? У яе вялікія вочы. Я збег. Адчуў цеплыню у стравніку, магчыма, жыбы казытаюць мяне зноў. А мне падаецца, што і яна, таму што яму спадабалася. Trouble? Misfortune? But that's me. I bet he's in love with me. Так, я бачыў, як Марго зноў правярнуў свой трук. Ахвяры яго не заўбачылі, зноў усе не заўбачылі. Павінен быць храбрым і спыніць гэтага паразіта. Я адправіў шмат ахвяр у Сенер-Сіді. У меня цяпер другі ўзровень ахоўніка. Адчуваю себя ўпэўнена. Так, цяпер у меня есть вось гэты кій. Always again? Oh, check out Benji's stick. Я паспрабаваў гэты зяючы кій у лесе. Весела. Я адчуваю смеласць. Навучаюся, как дапамагчы няўдале. Я бачу, што яна зашмат гаворыць, але я лічу, што яна пацешная і моцная. Марго збянтэжаны ачараваннем няўдалы. Так, я рабіў здымкі ў лесе і паразіт з'явіўся, але я смелы цяпер. Я баюся трошкі. Yes, I know how to talk. He loves me. І все, яна ўжо все, яна забылася на паразіта і цікавіць толькі Бенджамін. Я паведаміў боса, як я сёння, што я сёння рабіў. Так, я прытрымліваюся алгарытмам. Прыгатаваў на сняданак гарбату. Пацешныя пачуцці з гарбатай. Зёлкі з лесу вельмі цікавыя, пацешныя. Я сёння упэўнены і смелы, я гатовы. If Benji has a boss, he has a job. Then I can be married to him. Ах, няўдала. Ты зараз не пра тое думаеш. Яшчэ раз бліскучак кінем. Так, палічка з кніжкамі. А, не, гарбата. That tea smells like roses and lemon. I bet it's called Benjamin's Blend. Because I can almost smell his boss blending the ingredients. Maybe I should try it out. No. It definitely tastes like his fluffy boss. Delicious. Зноў не тое? I feel weird. Спачатку грыбы, цяпер зёлкі. У меня столькі пытанняў. Але я не ведаю, ці хачу мець адказы на іх. Ага.
замкачи, я не прислужуюсь Марго, як ми вітим. Чому я кажу Морга, а не Марго? Йон Маргарита, повне ім'я Маргарита. Benjamin? Peanut butter? What? Oh, Ну, принаймні, її тепер лепій. look at that. Benjamin looks so pretty in that hat. Угу. Шкарпетки валяються. Бенджамін! I'm really sorry I broke your video player, but you stole the eternal happiness. It was promised to me if I beat the game. I really want it back. We can totally share it if you want. Are you afraid of the thunder, Benjamin? Don't worry. You can hold my hand if you want to. Oh, what are you? Is this a kiss? Що? Is this really happening? Ні-ні-ні, я ще рано. What is that? Your diary. I'm sorry if you're upset because I read it, but I was curious. Is Uh-huh. it the monster in your diary you're afraid of? I think I saw him too. You can't hide the children. Валім, валім. Are you rescuing me, Benjamin? Ні, Like if I was a girl in trouble? хопіс болбитаць не удала, бяжи. Ну, вядома, яна ўпала. Benjamin, where did you go? О, футро. Oh no, is this Benjamin? У сенсі, ён памёр? Oh no, is this Benjamin? Што? There's a hole behind the painting. Hello? I can't reach it. I'm a little lady, you know. Ага. О, ми можемо взяти у газети Зетлі. Such a clever little lady. Time to use my ninja skills. Ой. Little butt crack. Be quiet. This is a ninja mission. Benjamin, are you here? Я не смеюся з яе, я смеюся, што я разумею гэта, калі ты нервуешся так. А? So it was Benjamin placing these. But Benjamin seems so nice. Maybe he put them for that monster. Угу. Хоча за всього. Каб Мурго славить. Kind of fish balls? This is like sushi balls. Цікаво, конечно. О! Ключик. A picture of a key. Interesting. Так, там ж... My ninja senses are telling me to climb up on this chair. Так, трэба залезці. Бо там, бачыце, ёсць, што гэта не карціна, а штосьці такое. Дверца. A real ninja lady always touches everything. Давай. A secret button. Цісні. Ага. Біп. Alright then, I push the button. Біп. У-у-у. Гэта іншы свет? Мы туды прыйшлі? That was easy. Злазім. Alright, time to find Benji. Oh, that was unfortunate. I hope things get better when I get the eternal happiness. Ну як тобі сказаць, Okay, малая? Miss Fortune, let's finish this. Давай, давай, давай. Get up, Miss Fortune.
Ти можеш! Подимайся, неудала! You are stronger than you think. Ти мацній, чим тобі подається. У мене заліпає клавіша. You've been knocked down before. Тебе вже вибивали. Знов, збивали знов. Stop you? Але спиняла тебя гэта? Ой-ой-ой-ой. У меня залипают клавиши. Misfortune, you can do it. Уставай, неудала, ты можешь гэта зрабіць. Because Потому что you are the little lady misfortune. Потому что ты маленькая спадарыня неудала. Okay, I'm out again. Anyone here? Benji? Mr. Voice? Ух ти, нікого нема? Ну то, що немає спадара голосу, то я якраз не переживаю. Ні? Oh, a baby deer. Аляню. So sweet. А, Dream come true. так, от її ніхто не збіг. I'm petting the baby deer. А я думала, що тут блискучки спрацюють. Ні. Ну, добре. Так, давайте на гэтым сёння скончым, потому что я трошки налажала при запісу. Я забыла одну рэч зрабіць і прыйшлося вяртацца, таму я вытратила больш часу. Ну, сёння такі тыдзень, так, штосьці не тое раблю, але нічога страшэннага. Вось, я спадзяюся, што далей не так будзе змрочна, і, наколькі я разумею, мы ўжо падыходзім да канца нашай гульні. Я буду намагацца, каб у нашай неўдалы быў самы найлепшая канцоўка гэтай гульні. Неяк яе абараніць, вось. Спадзяюся, вы мяне падтрымаеце. Дзякуй вам вялікі за прагляд і каментары. Дзякуй вялікі за падабайкі. Не забудьце, што вы можете і антыпадабайку паставіць. Меня зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот. Яшчэ пачуемся, яшчэ пабачымся.